Пра што крычыць і маўчыць Лукашенка? Які новы закон прыдумалі яго чыноўнікі, а таксама якога вядомага беларуса ўлады прымусілі публічна каяцца за падтрымку народа? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко раскрывае змову ворагаў і пагражае ўсім беларусам, і п'яніцам, і мільянерам, і сваім жа чыноўнікам. Былі апублікаваныя новыя моманты з яго учорашняй разгромнай нарады з уласнай адміністрацыяй, і асабліва ў Лукашэнкі прыгарае ад тэмы добраўпарадкавання дамоў і участкаў. Вы лічаце, што на сваім двары можаце рабіць што заўгодна? Ва ўладаў іншае меркаванне, і калі вы не будете косить траву ці прабірацца, то чакайце сілавікоў. А если кто-то пьет и бродяжничает и не может вокруг что-то убрать, ну так заставьте его любыми судьбами, вместе с милицией, но так, чтобы он привел в порядок свой участок и благоустроил его. Надо разбираться на местах. Атрымалі на арэхі і рэгіянальныя кіраўнікі, асабліва інспектары Лукашэнкі па абласцях. Дайте результат. Действуйте там, но не с дуру, вот пришел и я, тут я. Там есть губернатор, да. Ну ты своими методами должен пройтись так, чтобы губернатор вспотел после вашего посещения того или иного места. А не то, что вы потом с ним потеете, когда я поеду в Гродненскую область и на поле, а там, слушайте, камень на камень. Адметна, што чым больш Лукашенко старэе, тым часцей ён захоплена згадвае савецкія часы. Так адбылося і цяпер. Ён зноў пачаў расказваць, што ў Савецкім Саюзе быў парадак, а цяпер, маўляў, бардак і чыноўнікі працаваць не ўмеюць. Але ж хто будаваў гэтую сістэму 30 гадоў і хто набіраў гэтых чыноўнікаў, а пасля пастаянна мяняў іх месцамі, Лукашенко чамусьці ніколі не згадвае. А скончылася ўсё зусім камедыяй, бо ўслед за палітычнай бульбяной змовай Лукашенко цяпер раскрыў і эканамічны план ворагаў супраць яго. Ён нават прывёў прыклад. Прадпрымальнік бярэ крэдыт у банку, павышае цэны на сваю прадукцыю і пасля крэдыт вяртае і сам зарабляе. Такая сітуацыя, на думку Лукашэнкі, недапушчальная, цытата. Гэта ненармальна. Гэта амерыканская схема, падкінутая нам. Канец цытаты. Акрамя таго, Лукашенко зноў паабяцаў вялікія разборкі з заснавальнікамі гандлёвых сетак, якія, на яго думку, атрымліваюць надта вялікія прыбыткі. Першыя ластаўкі ў выглядзе сілавікоў і ператрусаў у еўраопце ўжо былі. Цяпер жа падобна будзе і працяг гісторыі, але застаецца пытанне, да каго прыйдуць наступным. У нас же торгаши сегодня стали главными действующими лицами в стране. Но главное, люди это не воспринимают, и справедливо. И когда я вижу вот это распределение, когда мне Герасимов на стол положил, контролер-кассир получает, ну сейчас, может, 500-600 долларов, если в долларах. Ну, по 200, по 300. А правильно говорить, а кто-то меньше. А тот, кто грузы эти таскает и прочее. А я лежу на Лазурном берегу. Получаю в месяц 78 тысяч рублей. В месяц! Слушай, я мечтать только как президент могу о такой зарплате. И не будет никогда у меня такой зарплаты. Вядомага гумарыста Вадзіма Галыгіна паклікалі на эфір АНТ да міністра інфармацыі Марата Маркава. І там Галыгіну давялося апраўдвацца за 2020 год. Тады знакаміты комік апублікаваў зварот да сілавікоў і ўладаў Беларусі і заклікаў іх спыніць гвалт супраць людзей. Цяпер жа Галыгін кажа, што яго не так зразумелі. Маўляў, яго пазіцыя была дыяметральна супрацьлеглай, і ён не падтрымліваў пратэстоўцаў, а зусім наадварот. Ды і ўвогуле, кажа Галыгін, ён апошнім часам жыў у России, таму не ведал и не зауважал многих процессов у Белоруссии. О чем я жалею, то что вот о чем мы, скорее всего, сейчас говорим в 2020-м, то что все было неправильно понято. Или же передернуты факты, и те люди, которым было выгодно и удобно, были представлены, потому что я же помню, как это все разлетелось, там Галыгин поддержал. Да, это все абсолютно диаметрально противоположно. Когда... Вадим, Галыгин не поддержал? Безусловно. Моя основная была задача вообще в чем в этом? Потому что я видел признаки всего того, что называется большой, серьезно подготовленной провокацией. Могло полыхнуть так, чтобы мало бы никому не показалось. Сёння ўначы пачаўся яшчэ адзін сур'ёзны ўзброены канфлікт.
Цяпер на Блізкім Усходзе, дзе Ізраіль нанёс шэраг удараў па Іране. У маштабнай аперацыі прымалі ўдзел каля 200 самалётаў-знішчальнікаў. Мэтай была ліквідацыя іранскай ядзернай праграмы і адпаведных аб'ектаў. Ізраіль назваў гэта прэвентыўнымі мерамі, бо, па даных разведкі, Іран быў блізкі да стварэння ядзернай зброі, што стала пагрозай для Ізраіля. Таму знішчалі як вайскоўцаў, так і іранскіх вучоных-ядзершчыкаў. Ракеты прыляталі проста ў іх кватэры ў шматпавярховых дамах. Інфармацыйнае агенцтва Reuters паведамляе, што агулам загінулі як мінімум 6 вучоных і 20 высокапастаўленых іранскіх камандзіраў. У тым ліку быў забіты начальнік генштаба арміі Ірана Махамед Багіры, кіраўнік ваенна-паветраных сіл корпуса вартавых ісламскай рэвалюцыі Амір Алі Хаджызадэ і нават Хасейн Саламі, камандуючы іранскага корпуса вартавых ісламскай рэвалюцыі. Таксама былі знішчаныя некалькі ядзерных аб'ектаў, у тым ліку і падземных, а таксама прадпрыемства па ўзбагачэнні урана. Падрыхтоўка да гэтай аперацыі рупліва вялася цягам 8 месяцаў, і сёння ўсё пачалося адначасова. Пакуль працавала ізраільская авіяцыя, групы байцоў Масада ў цэнтральным Іране разгарнулі аператыўныя сістэмы высокадакладнай зброі каля іранскіх зенітна-ракетных комплексаў. З пачаткам паветранай атакі Ізраіля гэтыя сістэмы былі актываваныя і ракеты запусцілі па цэлях. Іншыя сістэмы зброі былі ўсталяваныя на аўтамабілях, якія пашкодзілі комплексы супрацьпаветранай абароны Ірана. Таксама Масад загадзя стварыў у Іране базу беспілотнікаў камікадзе, і сёння яны былі актываваныя і запушчаныя па пускавых устаноўках ракет класа «Зямля-Зямля». Адбылося гэта на базе Асфагабад недалёка ад Тэгерана. Галоўнае пытанне, чаму удары адбыліся менавіта цяпер, і тут ёсць некалькі прычын. Адна з іх – гэта іранская ядзерная праграма, якая станавілася ўсё больш небяспечнай. Па словах экспертаў, Іран мог бы ўзброіцца ядзернай зброяй ужо на працягу некалькіх месяцаў і меў дастаткова матэрыялаў для стварэння 9 ядзерных бомбаў. Не выпадкова, што адной з мэтаў Ізраіля стала ліквідацыя іранскіх фізікаў. Другая прычына крыецца ў аслабленні саюзнікаў Ірана, такіх як Хамас і Хезбала. Трэцяя прычына – гэта праблемы супрацьпаветранай абароны Ірана. Яшчэ летась Ізраіль кропкавымі ударамі практычна цалкам вывеў са строю ўсю іранскую сістэму СПА. Пакуль яна не была адноўленая, можна было не баяцца, што ізраільскія самалёты будуць збітыя. Чацвёртай прычынай называецца тое, што ядзерныя перамовы апошнім часам ішлі вельмі дрэнна. Іран знаходзіўся ў працэсе перамоваў са Злучанымі Штатамі аб новым ядзерным пагадненні. Па ім Тэгеран павінен быў спыніць узбагачэнне ўрану ў абмен на зняццё эканамічных санкцый. Але ж улады ЗША заявілі, што магчымасць такога пагаднення ўсё менш і менш верагодная. Адметна, што на сітуацыю адрэагавалі і расіяне, якім Іран пастаўляе тыя ж дроны-шахеды. У Крамлі назвалі аперацыю Ізраіля злачынствам. Лукашенка апошнім часам таксама спрабаваў наладзіць вайсковае супрацоўніцтва з іранцамі. Зусім нядаўна дэлегацыя беларускага міністэрства абароны ездзіла ў Іран, а проста цяпер у чэрвені чакаўся прыезд у Мінск іранскага прэзідэнта Масуда Пезешкіяна. Але ж Лукашенка прадбачліва маўчыць і ніяк не каментуе сённяшнія падзеі. Трагікамедыя адбылася ў Польшчы. Там затрымалі афганскага мігранта, які думаў, што прыехаў у Парыж. Мясцовая паліцыя звярнула ўвагу на мужчыну, які ішоў пехатою па хуткаснай магістралі ў бок Вроцлава. Аказалася, што гэта афганец, які нелегальна трапіў у Еўропу праз Беларусь. Мужчына расказаў, што яго разам з іншымі такімі ж небаракамі вывозіў праз мяжу невядомы беларускі перавозчык, які ў нейкі момант спыніў машыну на трасе і сказаў, што цяпер яны знаходзяцца ў сталіцы Францыі. Выглядае, што ўсе пасажыры мелі ў школе вялікія праблемы з геаграфіяй, бо ўсе яны пакорліва выйшлі. Цяпер разбірацца з няўдачлівым падарожнікам будзе польская памежная служба. Сустрэча з беларускімі сілавікамі скончылася трагедыяй. Хворая на анкалогію 66гадовая жанчына вярталася ў Беларусь за мяжы і была затрыманая за лайкі ў сацыяльных сетках. Яе 3 дні пратрымалі ў ізалятары, а пасля прысудзілі штраф і адпусцілі. Але за кратамі жанчына захварэла і праз аслаблены анкалогіяй імунітэт прастуда хутка перайшла ў запаленне лёгкіх. Каля месяца жанчына правяла ў бальніцы, але праз некаторы час яна памерла.
Смяротныя кактэйлі ўжывала жыхарка Хойнікаў. Жанчына адчула сябе дрэнна на працы і выклікала хуткую дапамогу. Яе шпіталізавалі са скаргамі на моцныя болі ў жываце, дыхавіцу і сухасць у роце. Абследаванні паказалі прыкметы цяжкіх хімічных пашкоджанняў арганізма. Медыкі высветлілі, што ў пацыенткі былі эрозіі і язвы ў страваводзе, страўніку і 12-перснай кішцы. Неўзабаве жанчына прызналася медыкам, што ўжывала небяспечную сумесь. Яна самастойна змешвала сабе кактэйлі з віна, воцатнай кіслаты і шчолачы. Для чаго яна гэта рабіла, незразумела, але гэтыя рэчывы і выклікалі сур'ёзныя ўнутраныя апёкі органаў. Выратаваць пацыентку, на жаль, не ўдалося. Праз некалькі дзён яна памерла ў рэанімацыі. Скаргі пакрыўджанага пацыента дзяржаўнай стаматалогіі паказалі катастрафічную сітуацыю з медыцынскімі кадрамі ў рэгіёнах. Жыхару Рагачова не да канца выдалілі зуб, і ўсё скончылася запаленнем і нават бальніцай. Мужчына падаў у суд на паліклініку, і падчас разбіральніцтва медыкі прызналі, што недахопы ў лячэнні сапраўды былі. Але ж прадстаўнікі паліклінікі папрасілі ўлічыць, што пры норме прыёму 12 чалавек у дзень іх лекар прымае па 30 пацыентаў, таму ён не ў стане надаць дастатковай увагі кожнаму з іх. У выніку суд вырашыў, што паліклініка мусіць сплаціць мужчыну 800 рублёў кампенсацыі маральнай шкоды. З 1 чэрвеня падаражэла камуналка, у прыватнасці ацяпленне і гарачая вада. Цяпер чыноўнікі паведамілі, якія лічбы будуць у жыроўках. Намеснік міністра гандлю Іван Віжнавец абяцае, што беларусам, якія маюць цэнтралізаванае ацяпленне, давядзецца заплаціць на 10% больш. У дамах, якія атапліваюцца электрычнасцю, рост амаль незаўважны, усяго толькі 1%. Улады вырашылі зрабіць гэта адмыслова, цытата. Гэта зроблена ў мэтах стымулявання электраспажывання і стварэння умоў для пераходу на электраацяпленне. Беларускія ўлады плануюць новы закон. Ён закране тых, хто займаецца аграсядзібамі і аграэкатурызмам. Галоўная навіна тут у тым, што чыноўнікі хочуць прапісаць схему, па якой раённыя ўлады будуць прымаць рашэнне, ці можа канкрэтны ўладальнік сядзібы займацца такой дзейнасцю. Не спыняюцца палітычныя суды. 3 беларусаў атрымалі прысуды за дапамогу палітвязням. Амаль год фігуранты правялі ў СІЗА і цяпер іх асудзілі. Аляксандр Якушкоў атрымаў 2 гады калоніі, Любоў Драгель 3 гады, а Яўген Бойка 5 гадоў пазбаўлення волі. За дапамогу зняволеным улады палічылі ўсіх асуджаных удзельнікамі экстрэмісцкага фарміравання. Школьнае каханне скончылася крымінальнай справай і турмой. У маладзечні 13-гадовая дзяўчына закахалася ў 16-гадовага хлопца. Неўзабаве яны пачалі сустракацца, і маладзён стаў патрабаваць ад дзяўчыны інтымнае фота і відэа. А калі яны разышліся, то юнак падзяліўся здымкамі былой каханкі са сваімі сябрамі. Фоткі хутка разляцеліся па ўсёй школе, і дзяўчыну пачалі цкаваць. Гэтая гісторыя скончылася міліцыяй, бо на былога кавалера завялі справу за выраб і распаўсюд парнаматэрыялаў з выявай непаўналетняй. У выніку хлопца асудзілі ажно на 5,5 гадоў калоніі. Махляры зноў шыкуюць за кошт беларускіх пенсіянераў. Цяпер 65-гадовая мінчанка аддала ашуканцам накапленні ўсёй сваёй сям'і, і свае, і дзяцей. Вы позвонили в службу милиции 102. Подверглись мошенничеству. И все накопления, которые были у нее, у нашей семьи, они ушли. Па інфармацыі сталічнай міліцыі, жанчына перадала кур'еру махляроў 330 тысяч беларускіх рублёў. Апрацавалі яе ўжо па звыклай схеме пра пагрозы обшукаў і дэкларацыю наяўных грошай. Дарэчы, цяпер ашуканцы прыдумалі новы метад, каб выцягнуць пашпартныя звесткі са сваіх ахвяраў. На званкі ад Белтэлекама ці пра замену лічыльнікаў людзі ўжо не вядуцца, таму цяпер беларусам тэлефануюць нібыта з паліклінік. Людзей запрашаюць на дыспансерызацыю і падчас гэтага выцягваюць асабістыя даныя. Пасля ўсё як заўжды. Званкі нібыта з міліцыі, КДБ ці СК, каб запалохаць чалавека. Таму будьце пільныя і абавязкова папярэдзьце сваіх пажылых сваякоў. Памятаеце гісторыю з Бабруйска, калі лось заскочыў у прыватны дом, зладзіў пагром і памёр ад страты крыві? Дык вось, у гэтай гісторыі з'явіўся нечаканы працяг. Мясцовыя абаронцы жывёлаў напісалі заяву ў міліцыю на гаспадара дома, а ўся справа ў відэа, на якім мужчына выцягвае мёртвую жывёлу са двара за ногі і пасля б'е яе ў галаву. Заяўнікі лічаць гэта жорсткім абыходжаннем жывёламі і хочуць, каб вінаватага пакаралі. Журналісты пагаварылі з жонкай мужчыны, і жанчына сказала, што пра заяву
заяву гаспадары дома даведаліся толькі ад следчага, які прыйшоў іх апытаць. Яна сцвярджае, што ніякага лася па галаве не білі. Насамрэч муж адсунуў камень, які падпірае дзверы. Не абышлося і без абвінавачванняў у адказ. Жанчына наракае, што лось 3 гадзіны сцякаў крывёй, але ніводны заабаронца нікуды не паскардзіўся. Таксама яна думае напісаць заяву за паклёп, але пакуль нібыта не да таго. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісвайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся ў нядзелю.